Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Цудоўна, што вы пачынаеце новы дзень з добраранка. Ужо сярэдзіна мая і застаюцца лічаныя дзянькі да лета. Так, хутка пачнуцца доўгачаканыя і ўсімі любімыя летнія канікулы. Ура! Але пакуль адзнакі за навучальны год не выстаўлены, не варта расслабляцца, сябры. Настройваемся на бадзёры лад і збіраемся ў школу. А мы паспрыяем таму, каб ваш ранак прайшоў пазітыўна. Так як у нашых лясных сяброў. Між іншым, сустрэць у прыродзе іх даволі цяжка, бо гэтыя птушкі вельмі скрытныя. Таму мы з Касей цішком падкраліся і запісалі для вас невялічкае відэа птушынага ранку. Што ж, паказвайце хутчэй, што вы там наздымалі. Як вам такі стракатенькі прыгажун з доўгай дзюбкай? Гэта бакас, сябры, невялікі кулік памерам з пярэстага дзятла. Даўжыня цела до 30 сантыметраў. Чым ранкам займаюцца бакасы? Амаль тым жа, чым і вы. Снедаюць і мыюцца. Толькі ў адрозненне ад вас, дзяўчынкі і хлопчыкі, дзеля таго, каб паснедаць, бакасам неабходна пастарацца знайсці свой сняданак. І доўгая дзюба – цудоўны памочнік у гастранамічных пошуках. Дзюба бакаса усім дзюбам дзюба. Ого-го, якая! Каля трэці даўжыні тулава. У адрозненне ад іншых птушак, у бакасаў добра развіты нюх. На кончыку дзюбы ў іх ёсць адчувальныя рэцэптары. Які ж сняданак па густу доўгадзюбікам? О, вам наўрад ці спадабаецца. Насякомыя і іх лічынкі, а таксама дажджавыя чарвякі. А калі пашчасціць, то і невялічкія малюскі. Толькі вывудзіць іх атрымліваецца не так часта. А што ж на дэсерт? Спытаеце вы, і зноў вас расчарую. Нічога салодкага. Насенне і парасткі раслін. Бакасы аддаюць перавагу здароваму харчаванню. Таму яны ў цудоўнай фізічнай форме. Паглядзіце, як жвава бегаюць у пошуках ежы. І нездарма гэтыя птушкі жывуць каля вады. Дзе ж яшчэ можна лепш скарыстаць такую дзюбу-вудачку? Вясной бакас прылятае да нас вельмі рана, нават калі сям-там ляжыць снег. А ў выры, у цёплыя краіны, адлятае ў жніўні-верасні. Калі вам пашанцуе сустрэць бакаса ў дзікай прыродзе, лічыце сябе шчасліўчыкамі, бо гэтыя даўгадзюбікі не любяць паказвацца. Так што нам пашчасціла не толькі ўбачыць гэтую птушку, але і вам паказаць. Дзякуй, Кася і Лесік, за ваш цікавы расказ і прыгожае відэа бакасаў. Рады, што табе спадабалася. Спадзяюся, нашым гледачам таксама. А зараз для ўсіх мультфільм. Вось такая гісторыя. А зараз? Зараз, сябры, мне хацелася б нагадаць вам, што сёння міжнародны дзень клімату. Экалагічнае свята, якое штогод адзначаецца 15 мая. Віншуем эколагаў, а таксама ўсіх людзей, дарослых і маленькіх, неабыякавых да стану прыроды. Даследчыкі заклапочаны хуткімі зменамі клімату ў бок яго пацяплення. Здавалася б, што ж тут дрэннага, калі будзе крыху цяплей? Аднак не, растаюць ледавікі. Узровень вады падымаецца, часцей здараюцца паводкі, цунамі, ураганы, засухі. І каб наша планета з часам не ператварылася ў пустыню, мы павінны берагчы яе, актыўна ўдзельнічаць у экалагічных акцыях, набываць веды па прыродазнаўству, экалогіі. У нас ёсць прыклад планеты пустыні – Марс. Нямала пустынь ёсць і на зямлі. Хочаце, пакажу вам топ-3 самых вялізных па плошчы? Вядома, хочам. Ляцім! Здзіўлены? Гэта ж снег, Лесік! А ты абяцаў пустыню? Не тое відэа запусціў? Не, я не памыліўся, Вара. І не разыграў вас, Кася. Гэта антарктычная пустыня. Самая вялізная па плошчы на нашай планеце. О, снежная пустыня? Ледяная.
Пустыні, сябры, бываюць не толькі пясчанымі і гарачымі, але і ледзянымі, камяністымі, гліністымі і саланчаковымі. Думаю, гэта стане адкрыццём для некаторых дзяўчынак і хлопчыкаў. Плошча самай вялізнай на зямлі антарктычнай пустыні амаль 14 мільёнаў квадратных кіламетраў. О, прыгожая бязмежная прастора. Але гэтая прыгажосць пазбаўлена жыцця. Бо неверагодна холадна ў антарктычнай пустыні. Узімку мінус 65, а ў 2018 годзе там быў зафіксаваны рэкорд мінус 98 градусаў. Ой, жах! Амаль мінус 100! А улетку ў антарктычнай пустыні цяплей? Улетку мінус 40. Вось так. Лепш туды не трапляць. А якая пустыня на другім месцы па плошчы? Сахара, яна займае амаль 9,5 мільёнаў квадратных кіламетраў. Па плошчы яе можна параўнаць з США. Нічога сабе! Адны пяскі і бархана. І там нясцерпна горача? Улетку каля 37 цяпла, а ўзімку недзе каля плюс 13. О, і зіма там бывае? А як жа? А вось сумны факт. На жаль, пустыня Сахара працягвае павялічвацца. Гэта дрэнна. Згодна з прагнозамі даследчыкаў, да 2040 года перасохне возера Чад, і наступ Сахары ўжо нішто не будзе стрымліваць. Але так было не заўсёды, Лесік. Калісьці тут быў іншы клімат. Сапраўды, Вара. У старажытнасці пустыня Сахара была рэгіёнам з умерана вільготным кліматам. Чаму ж усё перамянілася? Памяншэнне палярных ледзяных шчытоў, чаргаванне перыядаў дажджоў з засухамі, змены накірункаў ветру зрабілі рэгіён такім, якім мы яго зараз ведаем. Шкада. Як і тое, што раслінны і жывёльны свет Сахары зараз бедныя. Аднак там ёсць аазісы. Хоць так. А на трэцім месцы ў тваім топе якая пустыня, Лесік? Аравійская. Больш за 2 мільёны квадратных кіламетраў. Знаходзіцца на Аравійскім паўвостраве. Калісьці і яна была зялёнай. Яшчэ якой. Гэтая тэрыторыя патанала ў зеляніне. Там хадзілі статкі сланоў і іншых жывёл. У наш час з-за экстрэмальных перападаў тэмператур жывёльны і раслінны свет там сталі зусім беднымі. Тут спякотней, чым у Сахары. У дзень у аравійскай пустыні можа быць да плюс 56, а ўначы да мінус 12. Ого, якія перапады! Складана вытрымаць. Пустыня. Ведаеце, сябры, пасля падарожжа ў такія няўтульныя мясціны пачынаеш яшчэ больш цаніць наш беларускі клімат. Давайте вяртацца. Дзякуй, Лесік, за пазнавальнае падарожжа. А зараз давайте глядзець мультфільм. Ну што, адпачылі? Яшчэ як? А зараз? Зараз пытанне на засыпку. Чаму у сабакі мокры нос? Таму што жывёла яго ўвесь час аблізвае. А чаму аблізвае? Напэўна, таму, каб лепш арыентавацца ў пахах. Правільна, Вара, але не толькі. Слухайце і здзіўляйцеся. Ёсць меркаванне, што мокры нос – індыкатар здароўя сабакі. А сухі нос – прымета хваробы. Не заўсёды. І ў здаровага сабакі нос перыядычна бывае сухім. Напрыклад, калі гадаванец доўга спіць. Правільна. У сне ж ён нос не аблізвае. Так! Ці калі сабака знаходзіцца ў цёплым памяшканні з нізкай вільготнасцю, нос сухі. А зараз пра мокры нос. Расказвай, навошта сабаку, каб нос быў мокрым? У носе сабакі 300 мільёнаў нюхальных рэцэптараў. А ў чалавека? Усяго 50 мільёнаў, Вара. Параўнай. 300 супраць 50. Уяўляю, наколькі горш я адчуваю пахі. Нюх сабакі значна мацнейшы. І каб усе рэцэптары працавалі належным чынам і ўлоўвалі пахі ў паветры, нос выдзяляе слізь. І сабака аблізвае нос, каб раўнамерна яе размеркаваць. Вільготны нос лепш аналізуе пахі, чым сухі. О, зразумела. Другая прычына мокрага носа – ахаладжэнне. Паколькі сабака не пацее,
Паніжаць тэмпературу цела вымушаны толькі праз лапы і... Нос. Дакладна. Зараз зразумела, чаму ў сабакі мокры нос, каб лепш арыентавацца ў пахах і ахалоджвацца. Дзякуй, Лесік, за карысную інфармацыю. Жадаю вашым гадаванцам заўсёды мокрых насоў. А зараз мультфільм. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Радаснага і незабыўнага. А мы сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку!